Першая кніга Параліпаменон, раздзел 9. Так былі пералічаны ўсе ізраэльцы, і колькасць іх была запісана ў кнізе цароў Ізраэля і Юды. І былі пераселены ў Бабілон дзеля злачынства свайго. Тыя, хто былі першымі жыхарамі, што жылі ў сваіх сялібах ды ў сваіх гарадах, гэта ізраэльцы і святары, і левіты ды нявольнікі святыні. У Єрусаліме жылі нашчадкі Юды і нашчадкі Беньяміна, таксама нашчадкі Ефраіма і Манасы. Утай сын Аміюда, сына Амры, сына Імры, сына Бані, сына Переса, сына Юды. І з сіланітаў, першародны Асая ды яго сыны. Сыноў Жазары, Єгуэль і браты яго, лікам 690. Потым сыноў Беньяміна, Салу, сын Масалы, сына Адовії, сына Асаны, і Йована, сын Ярахама, і Эла, сын Озі, сына Махоры, і Масала, сын Сафатії, сына Рагуэля, сына Ебані. Ды браты іх па іх радаводах, 956. Усе яны былі кіраўнікамі родаў паводле сваіх пакаленняў. А са святароў Ядая, Йоярыб і Яхін. Таксама Азарыя, сын Хелькіі, сына Масалы, сына Садока, сына Мерайота, сына Ахітуба, кіраўнік дома Божага. Затым Адая, сын Ярахама, сына Пасура, сына Мельхіі, ды Маасай, сын Адіэля, сына Эзры, сына Масалы, сына Масаламота, сына Эмера. Таксама браты іх кіраўнікі па родах сваіх, 1760. Найдужэйшыя па сіле для выканання службы ў доме Божым. З левітаў жа Сямэй, сын Гасуба, сын Эзрыкі, сына Гасабі, сыноў Мерары. Таксама Бакбакар, Гарез і Галал, і Матанія, сын Міхі, сына Зехры, сына Асафа, і Абдія, сын Сямэі, сына Галала, сына Ідытуна. Ды Барахія, сын Асы, сына Эльканы, які пражываў на панадворку нетафатытаў. А прыдзверныя Селум і Акуб, і Тельмон, і Ахіман, ды і брат іх Селум кіраўнік. І ён аж дагэтуль знаходзіцца ва ўсходняй браме цара. Гэта былі прыдзверныя ў лагерах левітаў. А Селум, сын Коре, сына Абіясафа, сына Коре з братамі сваімі з дому бацькі свайго. Гэтыя карыты служылі вартаўнікамі ля парога палаткі, а бацькі іх пільнавалі ўваход у лагер Господаў. А Пінхас, сын Еліязера, быў даўней іх кіраўніком. Хай будзе Господ з ім. Захарыя, сын Масаламіі, быў прыдзверным ля ўваходу ў палатку сустрэчы. Усіх выбраных на прыдзверных прыбрамах было 212. І былі яны занесены ў спіскі па сваіх сялібах, што ўстанавіў Давід і Самуэль, прадбачваючы вечную павіннасць, так для іх саміх, як і для сыноў іх на варту пры брамах дома Господа і для дома палаткі. Па 4 баках былі прыдзверныя. Гэта значыць на ўсходзе і на захадзе, на поўначы і на поўдні. Браты ж іх пражывалі ў сваіх сялібах, і прыходзілі час ад часу, каб быць з імі праз 7 дзён. Гэтыя бо 4 кіраўнікі прыдзверных мелі вечны абавязак. Гэта значыць, што гэтыя лявіты былі адказныя за пакоі і скарбы дома Господава. Таксама яны начавалі каля святыні Господавай у час варты сваёй, так што на раніцы самі адкрывалі брамы. Некаторыя з іх былі пастаўлены над посудам службы, па ліку, бо уношваўся посуд і выносіўся. Некаторыя з іх, якім былі даручаны прыналежнасці, што ўжываліся пры службе Божай, адказвалі за муку і віно, і алей, і фіміам, і бальзамы. А некаторыя сыны святароў выраблялі алейкі з бальзамаў. І Матація з левітку, першародны Селума карыта, меў абавязкам увесь час сачыць за тым, што смажыцца на патэльні. Затым сыноў Кагата, з іх братоў некаторыя мелі абавязкам сачыць за хлябамі пакладнымі, каб заўсёды на кожную суботу пяклі свежы хлеб. Гэта спевакі, кіраўнікі па родах левітаў, якія заставаліся ў пакоях, вольных ад іншых заняткаў,
так што днём і ноччу ўвесь час выконвалі сваю службу. А гэта былі кіраўнікі галовы родаў левітаў па іх пакаленнях, паводле іх радаводаў, і пражывалі яны ў Ерусаліме. А ў Габаоне жылі бацька Габаона, Эгіэль, і імя жонкі яго было Мааха. Сынам яго першародным быў Абдон, і Сур, і Кіс, і Баал, і Нер, і Надаб, таксама Гедор, і Ахія, і Захарыя, і Мацэлот. Затым Мацэлот быў бацькам Самаа. Яны жылі ў мясцовасці братоў сваіх у Ерусаліме са сваімі братамі. А Нер быў бацькам Кіса, а Кіс бацькам Саула. А Саул быў бацькам Йонатана, і Мальхісуа, і Абінадаба, і Ізбаала. Сынам жа Йонатана быў Марыбаал, і Марыбаал быў бацькам Міхі. Затым сынамі Міхі былі Пітон, і Мелях, і Тараа, і Ахаз. Ахаз жа быў бацькам Яры, а Яра быў бацькам Алмата, і Азмавета, і Замбры. Замбры ж меў сына Мосу. Моса ж меў сына Банаа, а яго сын Рафая быў бацькам Эласы, а ён меў сына Аселя. Затым Асель меў 6 сыноў на імёны: Эзрыка, яго першародны, Ізмаэль, Сарыя, Азарыя, Абдія, Ханан. Гэта сыны Аселя.